Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Рэакцыя ўладаў на мірныя акцыі пратэсту, колькасць затрыманых і збітых сілавікамі абурылі беларусаў да такой ступені, што на знак пратэсту працоўныя калектывы розных прадпрыемстваў і заводаў заявілі аб пачатку забастоўкі. Праўда, не ўсе выканалі свае пагрозы, тым не менш, такога не здаралася вельмі даўно, каб хаця б частка прадпрыемстваў, але забаставала. Ці магчымая ў Беларусі рэспубліканская забастоўка і што да яе можа падштурхнуць? Увогуле, усе гэтыя прафсаюзныя страйкамаўскія забастовачныя рухі мы і абмяркуем сёння з маім госцем. У нас у студыі старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў Александр Ярашук. Добрый дзень, спадар Александр. Вітаю вас. Спадар Александр, можна я от з самага пачатку, мне сёння на вочы патрапіўся такі спіс прадпрыемстваў і арганізацый Беларусі, якія падтрымалі забастоўку. І тут спіс, я не ведаю, больш за 50, можа, пад сотню розных прадпрыемстваў, там пачынаючы там Баранавічы, Бероза, Бабруйск, і далей вось так вось у алфавітным парадку. Але на самой справе, ці ёсць звесткі, колькі прадпрыемстваў сапраўды падтрымалі забастоўку, колькі прадпрыемстваў сёння бастуюць? Гэты спіс, пра які вы кажаце, ён таксама дакладны. Таму што размова ідзе пра тое, што ў той ці іншай форме гэтыя страйкі падтрымліваюць розныя прадпрыемствы, арганізацыі і установы. Але калі размова ўжо пераводзіць у рэчышча рэальных страйкаў, то можна казаць, што насамрэч няма гэтых класічных страйкаў у класічным разуменні, калі выключаюць канвеер, калі выключаюць станок, калі там перастаюць капаць угнаенні і выдаваць іх наверх. Паколькі насамрэч вось тое, што вы пачыналі казаць, што агульнанацыянальны страйк гэта унікальная з'ява не толькі для Беларусі, гэта унікальная з'ява і для міжнароднай практыкі. Паколькі мы добра ведаем гэтую тэму, я не магу прыпомніць апошнім часам, калі такія рэчы здараліся там дзе-небудзь у сусвеце, у нейкіх краінах. Я разумею, да. То есть, атрымліваецца, у нас такая свой беларускі падыход да ўсяго. Мы на акцыі пратэста беларусы прыходзяць пасля таго, як адпрацуюць дзень, вечарам, то есть пасля працы, і бастуюць, атрымліваецца нейкім такім дзіўным чынам. Вы кажаце, спіс гэты верны, але у чым тады падтрымка, у чым тады выражаецца гэты забастовачны рух? Ведаеце, ёсць, скажем, прадпрыемствы, такія як Беларуськалі, дзе створаны страйкам, і там і склад гэта страйкама сур'ёзны. Яны ведаюць, як гэта рабіць па розных прычынах. Шахцёры заўсёды гэтым славіліся. І таму, што там ёсць наш незалежны прафсаюз Гарнякова, ім не трэба распавядаць, як і страйкамі ствараць, і як уваходзіць у страйк. Але што датычыць усіх астатніх, ведаеце, абсалютнае неведанне, насамрэч, справы. І вось калі грамадства прыйшло ў рух, відавочна, так, якраз на тле гэтых палітычных патрабаванняў неадкладнай адстаўкі Лукашэнкі і усяго астатняе не буду пералічваць, то, канешне, прыйшлі у рух і рабочыя, абсалютна дакладна вы казалі пра тое. Але у іх разуменні агульнанацыянальны страйк быў вельмі часта такім чынам разумеўся, што выходзілі на маніфестацыі, это таксама страйк, там шэсце, мітынгі, это таксама страйк. А як працэдуру саму страйка, тым больш, што размова ідзе не пра сацыяльна-эканамічныя, палітычныя патрабаванні, ніхто не разумеў. І, канешне, іх збівалі з панталыку, казалі, што давайце па працэдуры, а па працэдуры ў нас, калі законна,
ладзіць страйк сацыяльна-эканамічнымі патрабаваннямі толькі можна гэтую працэдуру запускаць. І яна такая, што немагчыма законна на Беларусі правесці страйк. Працэдура не дазваляе, там у любы момант можуць шлагбаумам апусціць рэзка, і ўсё. Апошняя перашкода – гэта тое, што любы страйк прэзідэнт можа адхіліць, перанесці на 3 месяцы. І ўсё. Адзін раз, другі можа перанесці. Ну і на гэтым ўсё скончыцца. У нас палітычны страйк наогул забаронены на Беларусі. І, канешне, можна сабе ўявіць шараговых беларусаў, якія працуюць, як ім складана ўвайсці ў гэты рэжым процістаяння. Таму вось гэтыя ўсе страхі, вось гэты спіс трансфармаваўся ў што? У то, што там тое, што, скажем, людзі, якія аб'ядналіся, якія выступаюць з палітычнымі патрабаваннямі, яны напісалі нейкія паперы, што яны патрабуюць адстаўкі Лукашэнкі, прызнання Ціхановскай прэзідэнтам ці новых выбараў, і паклалі. Вось яны лічаць, што гэта таксама страйк. Дзесьці, насамрэч, паколькі ціск шалёны, вы гэта ведаеце, і на прадстаўнікоў страйкамаў, кіраўнікоў актыў, вось, і на працаўнікоў саміх, вось, дзесьці гэта ўсё ператварылася ў формы так званай італьянкі. Італьянскай забастоўкі. Італьянская забастоўка – гэта калі, ну вось, як на Беларусь калі і зараз гэта мае месца, не на ўсіх родаўпраўленнях, але мае месца. Спусціліся ўніз, і, ну, вы таксама ведаеце, Зміцер, добра, у якім стане наша абсталяванне. Яно не мадэрнізаванае, там, і ёсць некалькі прычын, заўсёды знойдзецца, калі немагчыма на ім працаваць, абсталяванне, станкі і ўсё астатняе згодна з умовамі тэхнікі бяспекі і аховы працы. У нармальным варыянце там ніхто не зважае, ідзе і працуе. А калі размова ідзе пра тое, што ім трэба абгрунтаваць неяк адсутнасць працы, ось яны спусціліся і не прыступаюць, там камбайн не запускаюць, кажуць, а тут і гэта няспраўна. І ўсё, і не будуць працаваць. І ведаеце, я наогул мяркую, што чым далей, тым больш мы менавіта вось гэты італьянскі страйк будзем назіраць. Таму што ён насамрэч найбольш бяспечны для працаўнікоў, а па-другое, ён найбольш, ну, скажем, адпавядае ментальнасці беларусаў як партызанскай нацыі. Ось. Калі яны спусціліся на працу, ага, вы тут нас прэсуеце, паражаеце звальненнямі, арыштоўваеце і суды ладзіце, фігу ў кішэню, прыйшлі і не працуюць. Гэта будзе тычыцца не толькі, дарэчы, прадпрыемстваў, вось, гэта будзе тычыцца і кантор усялякіх, і чынавенства. Таму што, ну, у руху, насамрэч, пратэсным, можна казаць, уся нацыя сёння, абсалютная большасць гэтай нацыі, нашай нацыі беларускай. Вось. І я магу дакладна сцвярджаць, што эканоміка нармальна функцыянаваць ужо не будзе да таго часу, пакуль спадар Лукашенка не збярэцца і не зыдзе. Але гэта тое, што мы называем, я прагназаваў, дарэчы, што менавіта так ўсё будзе, таму што не бачыў я гатоўнасці, насамрэч, працоўных, вось так узяць, як я казаў, выключыць і станкі, і там канвейеры, і ўсё астатняе, і выйсці за варота. Вось. Гэта будзе у нашым выпадку гульня ў доўгую. Але хачу вас запэўніць, не такую доўгую, насамрэч. Таму што калі будзе паралізавана ў значнай ступені эканоміка, мы сёння ўжо назіраем, што адбываецца там і з курсамі валюты, і ўсё астатняе, яна і так была хворая. Яна і так была ў цяжкім стане, а калі яшчэ і будзе дадавацца вось гэтая праца з сабатажам, з італьянскімі страйкамі, з ігнараваннем распараджэнняў,
то, канешне, так ці інакш, гэта будзе велізарны ціл на Лукашенко. Якая будзе развязка, гэта ўжо асобная размова, пра яе мы зараз, напэўна, не будзем сцвярджаць. Спадар Александр, ну вось вы так з пункту гледжання змены ўлады вельмі аптымістычна зараз сказалі, што гэта будзе пашырацца, распаўсюджвацца вось гэта практыка італьянскай забастоўкі, такога партызанскага супраціву на іншыя прадпрыемствы, нават на бюрократычныя апараты, гэтак далей. Але ўсё ж такі, глядзіце, зараз ужо ідзе ціск на актывістаў. Затрымліваюць і асуджаюць там кагосьці на штрафы, кагосьці на суткі, актывістаў і кіраўнікоў страйкамаў. Ідзе пагроза звальненняў. Актывістаў пачынаюць ужо звальняць. Далей гэта можа толькі пашырацца. Такія факты не прымусяць, наадварот, сказаць: ладно, мы тут нічога не зможам зрабіць, ну, вернемся да этой практыкі беларускай «Моя хата з краю», я тут буду працаваць, а вы там, хто хоча, то і змагайцеся, а мне сям'ю трэба карміць. Можа ж такое быць? Такога не будзе. Хаця, канешне, значная частка людзей будзе гатова і будзе працаваць, але дастаткова тых, хто будзе працаваць так, як мы казалі, ігнараваць, там саботаж, учыняць італьянскія страйкі. Патэнцыял, вось это пратэсны патэнцыял настолькі велізарны, што ён ужо не знікне. Я распавядаў, што ён будзе трансфармавацца ў нейкія іншыя акцыі пратэсту, пра які я ўжо казаў, не буду паўтараць. І таму, насамрэч, ўсё тое, што зараз улада робіць, а робіць яна тое, што адзінае сама успрымае як такі фактар ціску, звальнення, пагрозы, судовыя там нейкія прысуды і ўсё астатняе. Яна лічыць, што гэтым самым яна тушыць пажар. Насамрэч, яна і тушыць пажар дзесьці у нейкай ступені, можа, і ў значнай ступені, але яна і распальвае яго. Яна у дачыненні да многіх прадпрыемстваў і людзей, яна у гэтыя вугеллі, якія тлеюць, падлівае бензін. Вось канкрэтны прыклад. Сергей Дэлеўскі, ужо чалавек, які стаў адметнай фігурай, вядомай усёй Беларусі. Я з ім сустракаўся у нядзелю позна вечарам, мы рассталіся дзесьці а палове 11-й. І размаўлялі пра тое, што патрэбна зрабіць. Ён таксама, дарэчы, сябра Коордынацыйнай рады, сябра прэзідыуму. І размаўлялі пра тое, што тут наогул, таму што мы адзін аднаго ўжо ведаем, адбываецца са страйкавымі камітэтамі і з іх лідарамі на іншых прадпрыемствах. І дамаўляліся на наступны дзень сустрэцца і, скажем так, далейшыя нейкія крокі у тым, каб арганізавана гэты працэс ішлі. Вось, і яго арыштавалі. Его асудзілі учора на 10 сутак. Ну так, да. Вы напэўна, чулі заяву генеральнага дырэктара. І ён распавёў: аддайце на парукі калектыву. А чаму? А таму, што вельмі высокая напружанасць на прадпрыемстве. Вы думаеце, Сергей сам, яны разумеюць так, што вось ізалявалі Сергея і ўсё. Вырашыў праблемы. Яны не вырашылі праблему. Яны стварылі праблему. Ну і добра, які адказ атрымалі ад органаў? Я не ведаю. Гэта той выпадак, калі ва ўлады, ці тое, што мы называем улады, таму што ўлада узурпавана, няма насамрэч рашэнняў, якія былі б ім на карысць. Што б яны не рабілі, зараз у іх няма добрых рашэнняў. Што б яны не рабілі, ізалявалі, як быццам, так? А там я ведаю, што ёсць такія ж лідары, мы з Сергеем размаўлялі, такія ж моцныя, як ён сам. І самае галоўнае, ён жа не сам узяў і вылучыўся. І там заклікаць пачаў усіх да страйку. Яго ж вылучылі рабочыя. Мы ж тых рабочых бачылі на плошчы, яны прыходзілі, і гэта
абсолютно реальныя людзі, гэта абсалютная большасць калектыву. Вось яны напэўна дзесьці пакуль напэўна і чакалі, што там будзе з Сергеем, вось і нейкі шокавы стан перажывалі, але яны яго перажывуць, можаце не сумнявацца. Вось што будзе надалей, мы не ведаем, але тое, што генеральны дырэктар учора прамовіў, гэта вельмі красамоўны сігнал. Ну, тут галоўнае не толькі прамовіць, каб вот людзі пачулі і нібыта сказалі: ой, які маладзец у нас дырэктар, каб гэта было афіцыйна аформлена, пайшла папера некуды ў адпаведныя органы. І вось тут адпаведна такое пытанне: наколькі працоўныя калектывы здольныя і гатовыя абараніць нейкім чынам вось сваіх актывістаў, вылучэнцаў, людзей са свайго калектыва, якія пайшлі вот бараніць, прадстаўляць іх правы. Ну вось якраз і паглядзім, вось бліжэйшы час будзе даваць адказ на гэтай пытанні. Гэта самае тычыцца і Беларуськалія. Там ужо 9 крымінальных справ узбуджана. Вось Анатоля Бакуна прысудзілі да штрафу 30 базавых велічынь. Я таксама з ім у нядзелю сустракаўся. Вось гэта вельмі такі моцны рабочы лідар, як і Сергей Дылеўскі. Вось. Канешне, што датычыць Беларуськалію, там вельмі высокія заробкі. Там у сярэднім 2700 рублёў заробкі, і, канешне, людзям ёсць губляць. Але кажу вам упэўнена, адказна, што калі і мы з Анатолем кантактавалі, і калі я сам там быў, і калі страйкам прымаў рашэнне, і выступаў я на мітынгу тыдзень таму у Салігорску, я бачыў, што, канешне, яны і не хавалі таго, што людзі, ну, скажем, сумняваюцца, таму што цана пытання высокая, заробак і ўсё астатняе. Вось. Але вельмі многія заражаны на то, што гатовыя ахвяраваць многім, у тым ліку і заробкамі, але ўсё роўна рабіць тое, што патрэбна, тое, пра што яны аб'явілі. І зараз вось некалькі рудапраўленняў у рэжыме, 2 рудапраўленні з 4 працуюць у рэжыме вось гэтай італьянскай забастоўкі. Якія, на ваш погляд, ну ці можа быць вы кантактавалі з людзьмі, эмоцыі выклікалі у рабочых словы Лукашэнкі, там, да прыклад, у дачыненні там да Беларуськалія, што мы тут шахцёраў з Украіны запросім, ці ў дачыненні да іншых прадпрыемстваў, што, маўляў, павесім замок на вароты і вы ўсе гуляйце, а далей там вырашым, што з гэтым рабіць. Вось калі яны пачулі гэтыя словы, якія былі эмоцыі ў людзей? Ну, напэўна, хутчэй за ўсё трэба казаць, які быў адказ тых самых украінскіх шахцёраў. Ну, гэта мы ведалі. Спадар Валынец выклаў відэо, мы ведаем. Але вот нашы. Таму што Валынец-то сказаў за шахцёраў украінскіх. А ёсць яшчэ вось гэтыя шахцёры, якія там танкі выкапывалі ў шахтах донбасскіх, вот это з ДНРаў, ЛНРаў, яны-то маглі прыехаць? Трэба разумець дакладна, што насамрэч шахцёры гэта асобая група, як і той жа самы Валынец сказаў, каста. Вось. І у іх, як нікога другога, вось гэта пачуццё салідарнасці развіта. Вось. І я не ведаю, які там настроі у той частцы шахцёраў, якія прадстаўлены непасрэдна зараз ДНР, прадпрыемствамі, якія на тэрыторыі ДНР знаходзяцца, і ЛНР. Вось. Але магу меркаваць, паколькі ніхто ніякіх каментараў не рабіў, што яны таксама прытрымліваюцца таго, што штрейкбрэхерамі яны ніколі не былі і не будуць. Гэта па-першае. Па-другое, гэта таксама істотна. На Ўкраіне вугальныя шахты, а ў нас калійныя. І тэхналагічна гэта вельмі сур'ёзна. Гэта, насамрэч, галіны, якія сур'ёзна адрозніваюцца адна ад другой. І тэхналагічна
великае пытанне. Ну добра, але Каб яны маглі запрацаваць там у перыяд некага тэрміну. добра, пра касту шахцёраў ўсё зразумела, але вось шахцёры, нават разумеючы, што іх калегі з іншай краіны не паедуць, не пойдуць, не стануць штрайбрэхерамі, але чалавеку пачуць на свой адрас, что да кто ты такой, господи, сёння ты ёсць, завтра тебе нема, знайду табе замену. Вот якая рэакцыя на такія словы? А вось гэты прыклад і асабліва тое, што у суботу мінулую Лукашенко заявіў, што калі будуць страйкаваць, то аб'явім локаут, прадпрыемства зачынілі, усіх за вароты, і потым будзем глядзець, каго тут зноў вяртаць назад. Вось гэтыя два факты, асабліва апошнія, нанеслі велізарны удар па іміджу Лукашэнкі як народнага заступніка. Дарэчы, мне ўвесь час мы ў камунікацыях з прадстаўнікамі расійскіх прафсоюзаў, таму што гэта вельмі істотна, што абодва нацыянальных прафцэнтра сёння, дарэчы, Федэрацыя незалежных прафсоюзаў адмысловую заяву прыняла на чале з Михаилом Шмакавым. Яшчэ раней Канфедэрацыя працы Расіі на чале з Барысам Краўченко. Яны нас падтрымліваюць. І вось яны са мной ў пастаянным кантакце і пішуць, ведаеце, што ў Расіі даволі высокі імідж Лукашэнкі як сапраўднага заступніка за народ, за простага чалавека, за рабочага. Там быў шок проста. Там быў шок, асабліва ў той частцы, якая прытрымліваецца нейкіх лявацкіх поглядаў, вось, што тут сапраўдны сацыялізм, што тут клапоціцца пра ўсіх, таму што локаут, у Расіі заканадаўствам забаронены. У нас не. У Казахстане заканадаўствам забаронены. А ў нас выходзіць чалавек, забараняюць таму, што калі наймальнік, там, што ў яго мазгах, ніхто не ведае, ідзе на такі крок, то яны ж думаюць пра шараговых працоўных, а тут кіраўнік краіны, як галоўны наймальнік, працадаўца галоўны краіны, абвесціў, што мы вас выставім всех за дзверы. І, канешне, гэта разбурыла і ўнутры краіны, і за яе межамі. Напэўна, вось канчаткова міф аб Лукашэнкі як народным заступніку, як аб чалавеку, які абараняе правы працоўных. Я ведаю, што вы звярнуліся да сваіх замежных калег, прафсаюзаў замежных. І якая рэакцыя там за мяжой і ўвогуле ці могуць замежныя арганізацыі прафсаюзныя нейкім чынам паўплываць на сітуацыю ў Беларусі? Мы гэтае пытанне падзелім. Па-першае, я нават і учора звярнуўся да генеральнага дырэктара міжнароднай арганізацыі працы Гай Райдера з просьбай, каб ён тэрмінова ўмяшаўся ў тую сітуацыю ціску, пагроз звальненняў і судовых спраў, дачыненні да актывістаў, страйкамаў і шараговых працаўнікоў. Таму што згодна з канвенцыямі, асноўнымі канвенцыямі 87-98, працоўныя маюць права на забастоўку, на страйк. У нас гэтага права няма. Вось, і я звярнуся і магу чакаць, што ў бліжэйшы час будзе нейкая адмысловая заява ці зварот з боку кіраўніка гэтай уплывовай міжнароднай анаўскай структуры да беларускага ўраду. Што датычыць нашых заклікаў, то тут размова не столькі пра заклікі, мы атрымоўваем бесперапынна лісты салідарнай падтрымкі ад самых розных прафсаюзаў, самых розных краінаў. Гэта, такое, я ўжо казаў пра расійскія прафсаюзы і украінскія прафсаюзы тое ж самае зрабілі і многія іншыя.
І гэта ну, такая агульнапрынятая міжнародная практыка у міжнародным прафсаюзным руху. Але тут ёсць яшчэ одно пытанне. Унутры гэтага пытання, што на нас выходзяць прадстаўнікі розных прафсаюзаў і інфармуюць аб тым, што яны распачынаюць кампаніі ціску на кампаніі сваіх краін, якія гандлююць з Беларуссю. То бок купляюць калійныя угнаенні, купляюць нафтапрадукты. Вось. Яны пачынаюць гэтыя кампаніі з пагрозай таго, што яны будуць неадпаведныя захады прадпрымаць, калі тут і надалей будзе доўжыцца ціск на сябраў прафсаюзаў, на сябраў стачкамаў і калі будуць учыняцца над імі расправы. Мы, канешне, самі ніколі не будзем звяртацца з тым, каб яны вось такія акцыі ладзілі. Мы лічым, што мы не павінны, што ад нас не павінны зыходзіць заклікі да нейкіх кампаній міжнародных па ўвядзенню санкцый супраць Беларусі і супраць беларускіх кампаніяў, якія гандлююць там сусветам. Але яны вольныя любыя свае рашэнні прымаць. Гэта не нашыя рашэнні, гэта іхнія рашэнні. І я зараз пра гэта кажу толькі для таго, каб паказаць, што насамрэч, развязаўшы вайну зараз з працоўнымі, беларускі рэжым гуляе з агнём, насамрэч. Чым гэта закончыцца, мы не ведаем нават з пункту гледжання вось таго, што можа адбывацца аб тым, што я распавядаў. Рэпрэсіямі можа закончыцца. Ну, знов-такі, ведаеце, народ, які ўжо стаў вольны, а ў масе сваёй ён зараз вольны. Александр, ну вы ж памятаеце ось нядзелю, калі Лукашенко выскачыў з аўтаматам і ўслед людзям, якія сыходзілі, звяртаючыся да амапаўцаў, сказаў: мы з імі з усімі разбяромся. А там сыходзіла 200 000 чалавек. Вот з усімі імі, дык што яму? Зміцер, па-першае, насамрэч мы павінны быць гатовы і да ахвяравання ўсім дзеля сваёй волі, да таго, каб здабыць яе. Мы бачым, хто перад намі, чалавек абсалютна неадэкватны, ён можа ўсё што угодна, заўгодна рабіць. Але тыя, хто побач з ім, вось, тыя, хто таксама зброю ў руках трымае, павінны ведаць, чым гэта скончыцца. Калі яны нам яшчэ адзін крывавы тэрор арганізуюць, вось, то насамрэч у іх выбар такі зараз. Ці яны зробяць тое, што павінны зрабіць, і будуць тады нацыянальнымі героямі Беларусі, ці яны рана ці позна, я меркую, што рана насамрэч падпадуць пад трыбунал. Ён будзе гэты трыбунал. Вось. І паколькі расстрэльны артыкул нікуды не дзеўся, Канстытуцыю яшчэ ніхто не будзе мяняць, то хай маюць на ўвазе, што іх наперадзе чакае. Вы ведаеце, што зараз АМАП сам адзін не ходзіць, ні адзін амапавец сам не ходзіць. Яго суправаджаюць. Што іх чакае? Калі такі гвалт, калі такі крывавы тэрор быў арганізаваны, мы не ведаем, колькі ахвяр насамрэч. Вось. Ужо не трэба нікога заклікаць да супраціву. Не ўсе выйдуць, канешне. Канешне, нам, я лічу, што наша адказнасць палітычных элітаў усё зрабіць, каб развязка была не драматычнай, не трагічнай. Вось. І тут многа, канешне, чыннікаў, мы іх зараз не будзем пералічваць і аналізаваць, якім чынам гэта зрабіць. Гэта патрабуе асобнай размовы. Але тое, што зараз відавочна
рэжым хоча запалохаць і паказаць там і гэта беганне з аўтаматамі і Лукашэнкі і сына, ну гэта насамрэч сакралізуе яго канчаткова ў вачах грамадства і вызывае смех, таму што там выклікае смех, таму што там жа нікаго не было, все разышліся, і гэта пастановачны спектакль. Разбегліся як пацукі, убачыўшы, што Лукашенко ляціць. Так. Вось. Таму на што яны яшчэ здатныя? Вось толькі на такую танную прапаганду, не больш за тое. А пасыл які? Гэта моя краіна, моя і колі, я нікому яе не аддам. Ну і што надалей? Чалавеча. Гэта ж кадры, мноства людзей бачылі і ў нас унутры, і за межамі. Вось, і таксама павінны нейкія высновы рабіць. Хаця, канешне, мы робім для сябе выснову, што лёс Беларусі павінны вырашаць выключна мы самі. І мы яго вырашым. Дай Бог, каб без ахвяр. На заканчэнне яшчэ адзін момант. Вот мы казалі пра тое, што можа быць там нешта на ўладу паўплывае, не паўплывае. Глядзіце, вот сёння праз 40 хвілінаў пачнецца допыт у якасці сведкі, праўда, пакуль што, нобелевскай лаўрэаткі, сябра прэзідыума каардынацыйнай рады Светланы Алексіевіч. Інфармацыя пра гэта, што Алексіевіч выклікалі ў СК па крымінальнай справе, абляцела ўжо ўчора. Увесь свет, усе міжнародныя СМІ. Сёння таксама, безумоўна, пра гэта будуць пісаць. Улады гэта не стрымала ад таго, каб ёй позву не накіраваць. І вот яе, там, вот вас, я так ведаю, яшчэ пакуль не выклікалі, але я думаю, што ўсё наперадзе. І думаеце, вот нешта стрымае ўлады сёння? Ну, зноў-такі кажу, яны не могуць гэтага не рабіць. Зміцер. Калі Лукашенко гэта не робіць, адразу ўсе прыходзяць да высновы, што ён слабы, што недзеяздольны. Калі ён гэта робіць, ён яшчэ больш матывуе людзей, як мага хутчэй дамагчыся яго адстаўкі, яго зыходу. І все вельмі проста. У яго няма, скажем, рашэнняў, якія былі б на яго карысць. Усе хады яго дрэнныя, цунцванг, шахматнай мовай, калі мы казалі бы. І ён, калі б мог не выклікаць Алексеевич, ён не выклікаў бы. Я не ведаю, што датычыць там мяне, калі ласка, таму што я ведаю, на што іду. Вось, можна усіх нас, там, і хто уваходзіць у Канстытуцыйную раду, і усіх астатніх, хто больш-менш там праявіўся нейкім чынам, рабіць пазовы. Вось. Але тыя, хто робіць пазовы, што яны думаюць сябе? Вось. Прыйдзе час, можа, праз некалькі тыдняў, можа, пра некалькі месяцаў, яны ж самі пападуць у лік тых, да якіх таксама будуць рабіць пазовы. Таму што сёння, пасля таго, як сфальсіфікаваны выбары, усе ведаюць, калі крывавы тэрор быў арганізаваны, перакрэслена заканадаўства і поўнасцю, цалкам разрушана прававое поле. Тады на якой падставе яны гэта робяць, гэтыя выклікі? Яны ж ведаюць, што законы не працуюць. Юрфак кажа, мы страйкуем, таму што нам няма якім чынам вучыць студэнтаў, таму што законы ў краіне не працуюць. Лукашенко іх знішчыў. І таму, дарэчы, людзі сёння могуць спакойна выходзіць на палітычныя страйкі, таму што і ніякай працэдуры не прытрымвацца, таму што Лукашенко перакрэсліў заканадаўства, і у такіх выпадках, калі ўлада узурпавана, заканадаўства не працуе, народ мае права на паўстанне. Гэта дэкларацыя, вы ведаеце, о правах чалавека. Вось, народ – гэта адзіная крыніца ўлады, і для того, каб узнавіць дзейнасць законаў і канстытуцыі, народ мае права на любыя дзеянні, тым ліку на паўстанне, якое таксама можа быць у форме страйкаў, каб узнавіць і
дзеянні законаў і ўзнавіць дзеянне Канстытуцыі. Дзякуй вялікі. Ну вось такое меркаванне у майго госця, старшыні беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў Александра Ярашука, што чым далей, тым больш нас чакае пашырэнне італьянскай забастоўкі ва ўсіх сферах і галінах жыцця, ад заводаў да чынавенскіх кабінетаў. Дзякуй вялікі за размову. Александр Ярашук, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.